Добры дзень. Сёння я прапаную вашай увазе адзін са сваіх вершаў. Дзівосны свет прыйшоў к нам з інтэрнэтам. Змяняецца ўсё ў беднай галаве. Вось модна стала размаўляць з сусветам. І што папросіш? Кажуць, ён дае. Што для сусвету пажаданні нашы каштуе споўніць? Простая лухта. Спадніцу нехта хоча, нехта кашу, а нехта завесці сабе кота. Жаданні ёсць сур'ёзныя, канешне, машыну хтосьці хоча, хтосьці грошы. Прасцей усё гэта смажанай яешні зрабіць сусвету. Дзядзька ён харошы. З пачуццямі, як у сусвету справы, ці можа ён кахання крышку даць? Ляцяць у яго то злева, а то справа жаданні, ледзь спраўляецца спаўняць. Чаго сусвету тут не давялося у думках чалавечых прачытаць. На добрых ставіў меціну, збылося, ўсё споўніў. Штэмпель, подпіс і пячаць. На дрэнныя ён не звяртаў увагу, хай застаюцца там, адкуль ішлі. Бясконца дзіва, нібыта ад мага, жадае ўсё насельніцтва зямлі. З сусветам вы, канешне, размаўляйце. Тут важна, як яшчэ сфармуляваць і свята верыць. Тут вы не віхляйце. Ды прыгатуйце сілы прынимаць. Я ж ведаю, які ў ранейшы час, што недзе там, сярод сівых вышынь, ёсць той, хто вельмі шчыра любіць нас. Блажэнны той, хто веруе. Амінь.